Из этого видео вы узнаете, о чем рассказывается в повести Василия Быкова «Сотников». Я бы рекомендовала прочитать это произведение полностью, чтобы оценить, насколько мастерски автор воссоздает психологические портреты своих героев. Но если у вас нет времени или желания, то я расскажу о сюжете повести максимально доступно и подробно. Пересказ будет на белорусском языке, как всегда можно включить русские субтитры. Яны ішлі праз лес, заметенай снегам дарогай. Так пачынаецца аповесць. Паступова аўтар знаёміць нас з галоўнымі героямі. Гэта партызаны, рыбак і сотнікаў. Яны адправіліся раздабыць якой-небудзь ежы для ўсяго атрада. Рыбак думае пра сябе, што трэба было пасці шпарчэй, але яго напарнік ледзь паспявае за ім. Час ад часу рыбак чуе ў сябе за спіной прастудны кашаль. Сотнікаў хворы. Калі яго выклікаў камандзір і сказаў ісці на заданне, Сотнікаў моўчкі пачаў збірацца. Перад ім двое адмовіліся. У кожнага знайшлася нейкая прычына. Адзін кулямёт узяўся чысціць, а другі хадзіў па ваду і намачыў ногі, трапіўшы ў балота. Героі аповесці ідуць на хутар, на якім рыбак быў мінулай восенню. Падыходзячы да знаёмага месца, ён адчуў пах гару. Аказалася, што хутар спалілі, застаўся толькі плот. Яны вырашылі ісці далей у вёску. Сотнікаў адчуваў сябе вельмі кепска. Ён ужо думаў пра тое, што, магчыма, яму і не трэба было ісці на гэтае заданне, але ж ён проста не верыў, што можа сур'ёзна захварэць, хто хварэе на вайне. Аднак цяпер Сотнікаў разумеў, што становіцца дадатковым клопатам для свайго напарніка. З кароткага дыялогу паміж рыбаком і Сотнікавым мы даведваемся, што рыбак скончыў 5 класаў, служыў у арміі ў пяхоце. Сотнікаў быў камбатам у артылерыі, да 39-го года працаваў настаўнікам. Неўзабаве яны выйшлі на дарогу, якая вяла ў вёску. Здалёк пачуліся нейкія галасы і стрэлы. Рыбак і Сотнікаў падумалі, што, напэўна, гэта немцы і іх прыслужнікі, бо каму яшчэ ноччу страляць у вёсцы. Стала ціха, і партызаны, крыху пастаяўшы, вырашылі ісці ў іншы бок. Сотнікаў не ведаў гэтых мясцін і спадзяваўся на рыбака, які аблазіў тут усё яшчэ ў восені, калі іх атрад толькі збіраўся ў гнілым балоце. Партызаны толькі што арганізаванага атрада зладзілі невялікую дыверсію на дарозе, затым узарвалі мост і спалілі льнозавод. Немцы раз'юшыліся і абкружылі гнілое балота. Атрад ледзь змог вырвацца ў суседні баркоўскі лес. У той час Сотнікаў не быў партызанам, ён спрабаваў прабіцца на фронт. Затым Сотнікаў успамінае, як для яго завяршыўся першы і апошні фронтавы бой. Яго полк быў разгромлены, амаль усіх расстралялі з засады, а тыя, хто ўцалеў, у тым ліку і Сотнікаў, апынуліся ў палоне ў немцаў. Рыбак і Сотнікаў дайшлі да вёскі, прамінулі крайнюю хату і падышлі да другой. У двары яны ўбачылі жанчыну, якая секла дровы, а дакладней змагалася з паленам, якое ёй ніяк не ўдавалася рассекчы. Ад жанчын рыбак даведаўся, што яны прыйшлі ў вёску пад назвай Лясіны. Яны зразумелі, што адзінокай жанчыны мала чым можна пажывіцца, і рыбак дапамог ёй рассекчы палена. Яны накіраваліся ў суседні дом, дзе жыў стараста, гэта значыць той, хто быў пастаўлены акупантамі, галоўным над жыхарамі вёскі. Дзверы ў хату былі не запёртыя, яны ўвайшлі і ўбачылі стараватага з сівой барадой чалавека, які сядзеў за сталом ля газнічкі і чытаў Біблію. На пытанне рыбака, ці ведаеш, хто мы, стараста адказаў: здагадваюся. Гаспадыня запрасіла нечаканых гасцей да стала. Рыбак паеў прапанаваны яму капусты, а Сотнікаў адмовіўся. Яму было вельмі кепска, нават есці не хацелася. Рыбак папракнуў старасту ў тым, што ён служыць немцам, а пазору сына, які ваюе на фронте. На што стараста адказаў: а ён мяне не апазору, немцу аддаў. Гэта ваша віна, маладзейшых. Рыбак разам са старастам выйшлі з дому. Жанчына перажывала, што больш не ўбачыць мужа жывым, паколькі стараста быў для партызанаў здраднікам. Аднак праз некаторы час стараста заглянуў у дом і сказаў, што рыбак кліча таварыша. Сотнікаў здзівіўся, што той адпусціў старасту жывым. На што рыбак сказаў: а чорт з ім, і закінуў на плячо авечку. Са здабычай яны накіраваліся назад у лес. Ім неабходна было вярнуцца ў атрад да раніцы. Яны ішлі марудна за Сотнікава, і гэта пачынала раздражняць рыбака. Раптам яны пачулі топат капытоў і заўважылі ў цемры нейкі рух. Гэта былі паліцаі. Рыбак пачаў уцякаць, Сотнікаў не паспяваў за ім. Пачуліся стрэлы. Сотнікаў, які значна адстаў ад свайго напарніка, пачаў адстрэльвацца. Рыбак завагаўся, вярнуцца таварышу на падмогу альбо не. Спачатку яму паказалася разумная думка, што Сотнікаву ўжо нічым не дапаможа,
можаш і трэба ратавацца самому. Аднак калі стрэлы раптам заціхлі, рыбак кінуўся назад і стараючыся ўжо больш не разважаць. Сотнікаў быў паранены ў нагу, ён змірыўся з тым, што яму не выжыць, і вырашыў, што калі да яго падыдуць паліцаі, ён застрэліць сябе. Калі раптам стрэлы сціхлі, ён здзівіўся. Убачыў у цемры два цені, якія аддаляліся. Пайшлі за падмогай ці што, падумаў Сотнікаў. Калі убачыў рыбака, то да яго зноў вярнулася надзея. Яны разам папаўзлі да кустоў. Далей рыбак цягнуў на сабе параненага Сотнікава, які глушыў у сабе стогны ад болю і не мог заглушыць кашаль. Пачынала світаць, на снезе пасля іх заставаліся добра заўважныя сляды. Яны выйшлі да могілак, за якімі віднеліся хаты, і зайшлі ў найбліжэйшую. У хаце былі дзеці, якія засталіся адны, пакуль іх маці малаціла ў некага з вяскоўцаў, зарабляла на хлеб. Старэйшая дзяўчынка здагадалася, што гэта партызаны, і расказала, што іх маці завуць Дзёмчыха. Пакуль партызаны чакалі гаспадыню, Сотнікаў, грэючыся каля печы, успамінаў, як ён трапіў у палон да немцаў, а затым як яму цудам удалося пазбегнуць расстрэлу. Адзін з палонных, лейтэнант, прыхаваў у бінтах на назе ножык і ў нейкі момант кінуўся з ім на немца. Пачалася мітусня, і Сотнікаў, скарыстаўшыся хвілінай, пабег. Яго ледзьве не дагналі, аднак яму ўдалося адбіцца ад немца на кані камянямі. Пакуль немец перазаражаў пісталет, Сотнікаў дабег да багны і прытаіўся там. Рыбак сядзеў ля вакна і чакаў Дзёмчыху. Ён збіраўся пакінуць таварыша тут, але гэта неабходна было ўзгадніць з гаспадыняй. Рыбак то шкадаваў Сотнікава, то злаваўся на яго, на тое, што той увогуле пагадзіўся ісці на заданне хворым. А нарэшце прыйшла Дзёмчыха і сустрэла іх няветліва. З парога яна выказала ім: «Краснаармейцы на фронце ваююць, а вы тут па завуголлі шастаеце. А яшчэ падавай вам бульбачкі, агурочкаў». Рыбак сказаў, што яго таварышу неабходна дапамога, ён паранены, трэба прамыць рану, перавязаць нагу. Дзёмчыха змякчэла, заўважыўшы, што ў Сотнікава ліхаманка. Затым яна спытала: «Дык гэта вы ноччу паліцая падстрэлілі? У вёсцы, расказваюць, невядома ці выжыве». Калі яны перавязалі нагу Сотнікаву, рыбак пачаў было дамаўляцца з Дзёмчыхай, каб пакінуць таварыша тут, і ў гэты ж момант у вакне яны заўважылі трох паліцаяў, якія накіроўваліся да хаты Дзёмчыхі. Рыбак з Сотнікавым залезлі на гарышча, спадзяючыся, што ўсё абыдзецца і што паліцаю прывялі сюды не іх сляды. Паліцаі сталі пытацца ў гаспадыні, ці мае яна гарэлку і ці не пачастуе іх кілбасой. Дзёмчыха размаўляла з імі так жа, як і з партызанамі, злосна і сварліва. Рыбак падумаў, што яна абрала не найлепшую тактыку, і заўважыў, што Сотнікаў старанна стрымлівае кашаль. Паліцаі працягвалі размаўляць з гаспадыняй, і раптам Сотнікаў бухнуў, не вытрываў. Жанчына не надта ўпэўнена сказала, што гэта кот на гарышчы, прастужаны кашляе. Вядома ж, паліцаі не паверылі і забралі і рыбака, і Сотнікава, і Дзёмчыху. Іх везлі ў паліцыю. Дзёмчыха ўвесь час галасіла, успамінаючы пра дзяцей, якія засталіся дома, і называла паліцаяў звярамі і фашыстамі. Тыя, каб сціхла, засунулі ёй у рот рукавіцу. Сотнікаў заступіўся за жанчыну, перад якой адчуваў сваю віну. Рыбак маўчаў, ён усё яшчэ спадзяваўся неяк вырвацца з лап паліцаю і злаваўся на Сотнікава, пра якога ўсё часцей думаў як пра асноўнага віноўніка таго, што гэтым разам усё не заладзілася з самага пачатку. Ён успомніў, як тыдзень ці 10 дзён таму выпадкова сышоўся з Сотнікавым. Тады, вырваўшыся з баркоўскага лесу, іх атрад пераходзіў шашу. Яны сутыкнуліся з нямецкай калонай. Камандзір, каб адарвацца ад немцаў, пакінуў заслон рыбака, Сотнікава і яшчэ аднаго партызана. Немцы адкрылі агонь, той трэці, што быў разам з імі, загінуў. А рыбак і Сотнікаў выратаваліся і з таго часу трымаліся разам. Сані ўехалі ў прасторны двор, вылазячы, Сотнікаў спецыяльна дачакаўся Дзёмчыху, і калі тая праходзіла міма, падняў свае звязаныя рукі і рвануў за рукавіцу, якая затыкала жанчыне рот. І адразу ж быў за гэта пакараны ударам бота аднаго з паліцаяў. Сотнікава павалаклі па калідоры і закінулі ў нейкі пакой. Праз некаторы час з'явіўся чалавек у цывільным піджаку і пры гальштуку. Гэта быў следчы паліцыі Партноў. Ён пачаў дапытвацца ў Сотнікава, адкуль ішлі, куды, з якой мэтай. Запытаўся і пра Дзёмчыху, назваўшы жанчыну агентам. Сотнікаў сказаў, што яна тут ні пры чым, проста яе хата аказалася з краю, а ён не мог далей ісці. Следчы патрабаваў назваць атрад, камандзіра, месцазнаходжання, нічога не дабіўся. Сотнікаў зразумеў, што яго не чакае нічога добрага, калі следчы паклікаў будзілу.
Рыбака з дзёмчыхай кінулі ў склеп пад ганкам, закрылі ў розных памяшканнях. У цемры рыбак заўважыў, што нехта варушыцца. Аказалася, што гэта той самы стараста, да якога яны заходзілі ўночы. Стараста расказаў, што яго вылечылі пакінутай у лесе авечцы. Забралі, таму што не далажыў, што прыходзілі партызаны. Рыбака выклікалі на допыт. «Жыць хочаш?» – адразу ж спытаўся яго следчы. «Хто ж не хоча?» – быў адказ. «Тады расказвай, куды ішлі», – працягваў следчы. Рыбак расказаў, што яны ішлі на хутар за харчамі. Аднак хутар аказаўся спаленым, затым яны зайшлі да старасты. Следчы дапытаўся пра атрад. Рыбак выдаў не свой, але іншы, камандзіра дубавога, які месціўся ў баркоўскім лесе. А хто страляў уночы, працягваў допыт следчы. Ці не напарнік? Рыбак на гэта прамаўчаў. Завяршаючы допыт, следчы паабяцаў рыбаку, што, магчыма, той застанецца жыць, калі будзе супрацоўнічаць са следствам, затым уступіць у паліцыю і будзе служыць на карысць вялікай Германіі. З усяго гэтага рыбак вынес галоўнае, што ён можа застацца ў жывых. Тым часам у камеру да старасты закінулі сотнікава закрываўленымі кісцямі рук. Будзіла стальнымі абцугамі здзіраў яго пазногці, але так нічога і не змог дабіцца. Калі ў камеру вярнуўся рыбак, Сотнікаў быў у забыцці. Убачыўшы таварыша, рыбак жахнуўся ад думкі, што тое ж самае магло быць і з ім. Затым выклікалі на допыт старасту. Калі ён вярнуўся, то расказаў, што ў яго прымушалі даведацца ў рыбака і Сотнікава, дзе месціцца іх атрад. Праз некаторы час прывялі 13-гадовую дзяўчынку Басю, дачку шаўца Мэйра, яўрэя. Яшчэ восенню ўсю яе сям'ю расстралялі. Дзяўчынка схавалася. Цяпер вось папалася немцам, і яны даведваліся ў яе, дзе яна была ўвесь гэты час, аднак дзяўчынка не выдала. Яшчэ праз гадзіну прывялі дзёмчыху, і, зачыняючы дзверы камеры, паліцай сказаў, што раніцай для іх усё скончыцца. Надышла ноч. Дзёмчыха расказала, што нібыта адчула, што той падстрэлены Сотнікавым паліцай памёр, каб ім усім паздыхаць, дадала жанчына. «Усе не паздыхаюць, хіба нашы перастраляюць», – адказаў на гэта стараста. Гэта ўчуў Сотнікаў і прасіпеў. «І даўно вы так думаеце?» «А што тут думаць?» – адказаў стараста. «Усім ясна». Ён памаўчаў крыху, а затым прызнаўся, чаму пайшоў у старасты. Бо людзі папрасілі. Яны не хацелі, каб будзілу паставілі, якога ўсе ў вёсцы баяліся. Ноч цягнулася доўга. Дзёмчыха, дзяўчынка і стараста размаўлялі. Рыбак маўчаў, а Сотнікаў разважаў пра тое, што заўтра ён звернецца да следчага і скажа, што ён адзін хадзіў у разведку і ён падстрэліў паліцая. Ён збіраўся ўсё ўзяць на сябе, і яму здавалася, што такім чынам, прынёсшы сябе ў ахвяру, ён зможа выратаваць другіх. Калі раніцай іх вывелі з камеры, рыбак пачаў прасіць, каб паклікалі партнова. Сотнікаў таксама хацеў пагаварыць са следчым. На ганак пачало выходзіць начальство, усе ў паліцэйскай форме. Сотнікаў звярнуўся да іх, гаворачы так, як задумаў уночы, што ён адзін вінаваты і яго аднаго неабходна пакараць, аднак яго ніхто і слухаць не захацеў. Раптам сярод людзей у паліцэйскай форме рыбак пазнаў партнова. Ён звярнуўся да яго, сказаўшы, што згодны на ўчарашнюю прапанову. «Згодны уступіць у паліцыю?» – удакладніў следчы. «Згоден», – адказаў рыбак. Яму развязалі рукі. Дзёмчыха, убачыўшы гэта, пачала прасіцца, каб яе таксама адпусцілі. Сказала, што ведае, у каго хавалася Бася. Уночы дзяўчынка многа чаго панарасказвала. Стараста суцішыў дзёмчыху: «Пабойся Бога». Тая нічога не расказала, толькі загаласіла: «У мяне ж дзеці». Рыбака прыставілі да Сотнікава, каб той дапамагаў яму ісці. Іх прывялі да камяніцы ля сквера. Сотнікаў убачыў вяроўкі, натоўп людзей і зразумеў, што яны будуць павешаныя, а не расстраляныя, як ён думаў. Ён разважаў пра ўчынак рыбака, думаў пра сваю хуткую смерць, пра тое, што неабходна адысці з гэтага жыцця, не страціўшы чалавечай годнасці. Сотніку прыйшоў да высновы, што на вайне прычынай подласці заўсёды бывае баязлівасць. У апошні момант ён падумаў, што, магчыма, не ўправе ставіць перад іншымі тыя ж патрабаванні, якія ён ставіць перад сабой. Ён чуў, як галасіла дзёмчыха, аднак неўзабаве яе крык абарваўся. Рыбак звярнуўся да Сотнікава і сказаў: «Даруй, брат», і пачуў адказ: «Пайшоў к д'яблу». Падстаўку з-пад ног у Сотнікава павінен быў прыбраць рыбак, аднак Сотнікаў штурхнуў яе сам.
Усё было завершана, чацвёру павешаных пакручваліся на вяроўках, пятая засталася пустой. Рыбак вяртаўся разам з паліцаямі назад. Ён думаў пра тое, што неабходна ўцякаць, аднак раптам зразумеў, што пасля такога дзявацца няма куды. Цяпер ён вораг для ўсіх і для сябе самога таксама. Ён хоць і застаўся ў жывых, аднак усё ж такі нейкім чынам быў ліквідаваны. У сваіх думках ён зноў зрабіў вінаватым ва ўсім, што здарылася Сотнікава. Вельмі хацелася ўскласці віну на каго-небудзь іншага. Яны падышлі да варот паліцыі, рыбак адчуваў сябе разгубленым, не ведаў, куды падацца. Ён падышоў да дашчанай збудоўкі з дзверкамі, увайшоў, паглядзеў на столь, расшпіліў кажух і раптам зразумеў, што пружкі на штанах не было. Ён забыўся, што яе адабралі перад тым, як кінуць іх у склеп. Прапала апошняя надзея пазбавіць сябе жыцця, якое зусім нядаўна ён так імкнуўся захаваць. Рыбак выйшаў з прыбіральні, яго чакаў начальнік паліцыі. Аповесць Васіля Быкова «Сотніка» упершыню была апублікавана ў 1970 годзе. Аўтар назваў свой твор «Ліквідацыя», аднак такую назву не прапусціла савецкая ўлада. У 2014 да 90-годдзя пісьменніка твор быў перавыдадзены пад першапачатковай назвай «Ліквідацыя». Аповесць па праву лічыцца адным з самых моцных твораў Васіля Быкова. На гэтым усё. Калі вы чакаеце пераказаў іншых твораў беларускіх пісьменнікаў, пішыце ў каментарыях, подписывайтесь на канал і ставьте подобайки.